Мастак-рамантык, што ўвайшоў у гісторыю выдатнымі партрэтамі сучаснікаў. Ягоныя працы захоўваюцца ў музеях Польшчы, Расіі, Літвы. І толькі на радзіме няма ніводнай. Ваньковічы старажытны беларускі шляхецкі род гербу ліс. Валенцій Ваньковіч нарадзіўся ў 1800 годзе каля Менску у сям'і павятовага суддзі і быў старэйшым з 3 дзяцей. 7 гадоў Валенцій Ваньковіч навучаўся ў полацкім езуіцкім калегіуме і менавіта ў гэты час усур'ёз і назаўжды захапіўся жывапісам. У 1818 годзе юнак паступіў у Віленскі універсітэт, абраўшы факультэт літаратуры і мастацтва. Я мару пра той час, калі Полацкі універсітэт канчаткова пераедзе ў колішнія муры Полацкага калегіума і акадэміі. І ў двары універсітэта яго студэнты і прафесура будуць сустракацца са сваімі адлітымі ўжо ў бронзе папярэднікамі, выкладчыкамі і выпускнікамі калегіумы, акадэміі, паэтам і філосафам Мацеем Казімірам Сарбеўскім, вучоным-энцыклапедыстам Габрыэлем Груберам, пісьменнікам Янам Баршчеўскім, гісторыкам Канстанцінам Тышкевічам. Сярод іх, безумоўна, павінна знайсціся месца і выхаванцу полацкай альма-матэр Валенціну Ваньковічу, які, атрымаўшы там першую мастацкую адукацыю, дасканаліў яе у віленскіх мэтраў. Малады шляхціч патрапіў у сапраўды высокаадукаванае асяроддзе. Ягонымі выкладчыкамі былі такія вядомыя людзі, як мастак Ян Дамель, гісторык Яхім Лялевель, правазнаўца Сымон Малеўскі, а галоўным настаўнікам Ваньковіча стаў жывапісец, загадчык кафедры прыгожых мастацтваў Ян Рустэм. Валенцій Ваньковіч удзельнічаў у таемным таварыстве філаматаў, таму сярод ягоных знаёмых можна згадаць Тамаша Зана, Яна Чачота, Ігната Дамейку. А самыя блізкія сябры мастака – Адам Міцкевіч ды будучы філосаф-містык Анджэй Тавянскі. Дзякуючы выдатным мастацкім здольнасцям і пратэкцыі свайго настаўніка Яна Рустэма, у 1825 годзе Валенцій Ваньковіч быў накіраваны ў Пецярбургскую акадэмію мастацтваў, удасканаліваць сваё майстэрства за кошт універсітэта. У сталіцы расійскай імперыі беларускі мастак правучыўся 3 гады. За гэты час ён пазнаёміўся са многімі тагачаснымі знакамітасцямі расійскага культурнага асяроддзя. З'явіўшыся ў Пецярбургскай акадэміі мастацтваў, Валенцін Ваньковіч вельмі хутка здабыў славу найлепшага майстра партрэту. Менавіта ў той перыяд быў створаны яго славуты, менавіта ў той перыяд была створана ягонае славутае палатно Адам Міцкевіч на гары Аюдах. Вядома, што ў 1827 годзе ў Пецярбургу Валенцій Ваньковіч распачаў працу адначасова над 2 партрэтамі Адама Міцкевіча і Александра Пушкіна. У выніку з'явілася знакамітая карціна «Адам Міцкевіч на скале Аюдах». Выява ж Пушкіна, на жаль, пазней бясследна знікла. У 1829 годзе ўжо вядомы мастак Валенцій Ваньковіч вяртаецца на радзіму. Жыве і працуе то ў сваёй сядзібе Малая Сляпянка, то ў Менску, на сённяшняй вуліцы Інтэрнацыянальнай, дзелючы майстэрню з Чэславам Манюшкам, бацькам знакамітага кампазітара Станіслава Манюшкі. У 1930 годзе Валенцій Ваньковіч быў накіраваны ў Пецярбургскую акадэмію мастацтваў,
Мастак шмат працаваў, стварыўшы цэлы шэраг партрэтаў родных, сяброў, знаёмых. Таксама Валенцій Ваньковіч дасканала развіў тэхніку мініяцюры, пераважна на паперы і косці. А ў 1834 годзе ім была створана вядомая карціна «Напалеон каля вогнішча». Унікальны выпадак для Беларусі. У Менску ацалеў дом Ваньковічаў. Я непасрэдна прымаў удзел у яго аднаўленні, як археолог даследаваў падмуркі, падворак это дому Ваньковіча. Мясціна унікальная, мясціна вельмі прытульная, хоць і закрытая тымі гмахамі палаца прафсаюзаў, цяпер гэтым саркафагам, палацам рэспублікі. Вельмі доўга пакутліва было аднаўленне, як это ў Беларусі рабілася. Нарэшце зрабілі дом Ваньковіча. І я спадзяваўся, але зараз не ведаю, ці ён стаў праўдзівым цэнтрам беларускай культуры. А все магчымасці і аура старажытнасці, і аура асобы гэтага мастака. Святое культурнае место на тое варожыць, каб гэта быў адзін з такіх праўдзівых, аўтэнтычных цэнтраў культуры беларускай у Менску. Валенцій Ваньковіч меў намер удзельнічаць у вызвольным паўстанні 1830-1831 гадоў. Нават набыў зброю і каня. Аднак з-за працяглай хваробы планы гэтыя не здзейсніліся. Знясілены працай ды безграшоўем, у 1839 годзе мастак вырашае з'ехаць у эміграцыю. Валенцій Ваньковіч наведаў Мюнхен, дзе ўдзельнічаў у выставе, пазней Дрэздэн і Берлін. Неўзабаве ён завітаў у Парыж да свайго даўняга сябра Адама Міцкевіча. Тут у Парыжы, у доме Міцкевіча, 12 траўня 1842 года Валенцій Ваньковіч памёр ад сухотаў. Ён быў пахаваны на знакамітых могілках Монмартра. Беларускі мастак-рамантык, партрэтыст, блізкі сябра Адама Міцкевіча, Валенцій Ваньковіч. Ваньковіч быў не проста выдатным мастаком, ён быў высокаадукаваным чалавекам на тыя часы. Ён скончыў Полацкую езуіцкую акадэмію, вучыўся ў Вільні, у Пецярбурзе, але ён мінчук і вярнуўся жыць у Менск. І асноўная яго творчасць там адбывалася. Праўда, апошнія гады, знясілены безграшоўямі, цяжкасцямі жыцця на радзіме, выехаў у Парыж, дзе памёр. Цанілі яго творчасць у тыя часы. Напрыклад, ён стварыў вельмі вядомыя партрэты і Пушкіна, і Міцкевіча, і расійскага генія, і нашага польска-беларуска-літувіцкага генія. Вельмі высока, дасканала развіў тэхніку мініяцюры. На косці, на паперы. І спадчына Ваньковіча ў Беларусі яшчэ чакае сваіх праўдзівых, дасканалых даследчыкаў.